Делегация деловых колаў провинции Ганьцу уже не першы раз наведвае Брест. У мінулым годзе было падпісана пагадненне аб намерах па развіцці гандлёва-эканамічных сувязяў. У складзе кітайскай дэлегацыі прадстаўнікі кіраўніцтва горада Баінь і буйных прадпрыемстваў, якія займаюцца нерухомасцю, гандлем і вытворчасцю будаўнічых матэрыялаў. Баінь з'яўляецца буйным цэнтрам па здабычы каляровых металаў і транспартнага шляху Китая. Мы ведаем, што ў Брэсцкай вобласці ёсць шмат сельскагаспадарчых праектаў, паколькі правінцыя Ганьцу з'яўляецца буйной сельскагаспадарчай правінцыяй, яе цікавіць супрацоўніцтва ў гэтай сферы. Калі падчас гэтага візіта нас зацікавяць праекты, вялікая верагоднасць таго, што будуць заключаны дагаворы аб узаемадзеянні. У 2016-м товарооборот паміж Брэсцкай вобласцю і Кітаем склаў каля $1 мільёна 100 тысяч США. У асноўным гэта экспарт прадукцыі харчовай прамысловасці брэсцкіх прадпрыемстваў. Сёлета гандаль значна актывізаваўся – $700 тысяч США. Сума товарообороту толькі ў першым квартале. Идет значительный рост в стадии экспорта в Китайскую Народную Республику, поэтому, говорите, есть большой потенциал, рынок очень большой. Надеемся, что в дальнейшем тоже это повлечет увеличение товарооборота между нашими странами, в частности, экспорта нашей продукции в Китайскую Народную Республику. Прадстаўнікі кітайскай дэлегацыі наведаюць буйныя прадпрыемствы абласнога цэнтра. У іх ліку Брэсцкі лікёраводачны завод і камбінат будаўнічых матэрыялаў. Евгения Мороз, Сергей Матвейчук, телерадиокомпания «Брест».